цудовна, Маті Бога, ми усі твої діти, ти зорка на небі, ти Панна святая, ти до трона Бога нашого ведеш. Марія, Ave Марія, у Бога розних ласк для нас проси, каб лепший был свет, у милости жил. О, Мария, борони своих детей. Мария, Ave Мария, у Бога розных ласк для нас проси, каб лепший был свет, у милости жил. О, Мария, борони своих детей. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Амен. Ано з вами. И с Духом Твоим. Вітай, святая Маті, ти народила Володара, який керує небом і землею на віки вічні. Гэтымі словамі антифона на ўваход, дорогие браты і сестры, распачинаем святую імшу про Найсвятейшую Панну Марию, аддаючы ёй пашану, перажываючы першую суботу месяца. Падчас гэтай святой імшы малюся ў наступных інтэнцыях. Пра заступніцтва Маці Божай, з падзякай за атрыманыя ласкі, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Найсвятейшай Панны Марыі ўсіх неабходных ласках у жыцці для ўсёй сям'і Богу вядомай. Таксама малюся аб здароўі, патрэбных ласках, благаслаўленні Божым для Тацяны. Каб годна ўдзельнічаць у Найсвятейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і правіны. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии. Май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, хоть вы колісьці были отчужанные и ворожие поводле мышления,
и своих благих справ, теперь Бог примирил вас у теле плоти Христовой праз ягоную смерть, каб поставить вас перед ягоным обличьем святыми, беззаганными и бездокорными, калі толькі вы сапраўды грунтовно и твердо трываете у веры и не даете отвести себе от надеи Евангелия, якое почули и какое было обвешено усяму створению под небом, слугою якого стал я, Павел. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Вось Пан Бог мне допомагає, вось Пан Бог мне допомагає. Уратуй мяне, Боже, сваім імем, і суді мяне сваёю моцай. Боже, почуй мою молитву, выслухай словы моих вуснов. Вось Пан Бог мне допомагає, вось Бог допомагає мне, Пан падтрымлівае маё жыццё. Я добраахвотна прынясу Табе ахвяру, падзякую Твайму імені, Пане, бо яно добрае. Вось Пан Бог мне допомагає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У певний шабат давялося Єзусу праходзіць праз збожжа, а вучні ягоныя зрывалі каласы і ели, расціраючы рукамі. І некаторыя з фарысеяў казалі: «Чаму вы робіце тое, што не дазволена ў шабат?» Тады Езус сказаў ім у адказ: «Хіба не чыталі вы, што зрабіў Давід, калі згаладаўся разам са сваімі спадарожнікамі? Як увайшоў ён у дом Божы, узяў ахвярныя хлябы, якія дазвалялася есці толькі святарам, і даў іх сваім спадарожнікам. І сказаў ім: Сын чалавечы, гаспадар шабату». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Уважаемые браты и сестры, у сённяшнім Євангелії чуем про то, як Езус со сваімі вучнямі ішоў праз поле у суботні дзень. Вучні пачалі зрываць каласы і есці іх. І менавіта гэта выклікала абурэнне ў фарысеяў, якія абвінавацілі вучняў у парушэнні суботняга спачынку, прадпісанняў, па якім павінны быў перажывацца гэты шабат. Езус адказвае фарысеям, нагадаўшы пра Давіда, які ў цяжкія часы узяў хлябы, якія былі прызначаны толькі для святароў, ахвярныя гэтыя хлябы. Паважаныя, гэты эпізод з Євангелія, які мы сёння пачулі, вучыць нас, што закон не павінен стаяць вышэй за чалавечыя патрэбы. Езус паказвае, што галоўная мэта закону – гэта дапамога людзям, а не іх прыгнёт.
І Єсус таксама падкрэслівае, што чалавек важнейшы за закон, бо Бог стварыў закон для дабра чалавека. Паважаныя, сёння мы таксама павінны памятаць, што нашы дзеянні павінны быць кіраваны любоўю і спачуваннем. Што мы таксама часта сутыкаемся з сітуацыямі, заўважце, калі нам трэба прыняць рашэнні, якія могуць супярэчыць часам якімсьці традыцыям, устаяўшымся ўжо нормам. Паважаныя, у такіх момантах важна задаць сабе пытанне: а што будзе лепш для людзей? Як я магу у тым ці іншым выпадку праявіць сваю любоў і спачуванне? Паважаныя, няхай гэтыя словы натхняюць нас на тое, каб быць больш спагадлівымі, будь чулымі і мудрымі ў нашых учынках. Давайце імкнуцца жыць так, каб нашыя дзеянні адлюстроўвалі Божую любоў і міласэрнасць. Амен. Радуючыся разам з Найсвяцейшай Маці, якая усім сваім жыццём праслаўляла Бога, скіруем да нашага Айца ў небе пакорныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб з непахіснай верай прымаў усе цярпенні і выпрабаванні, якія сыходзяць на яго. Цябе просім. Молімся за народы, які церпяць голад, каб дачакаліся дапамогі ад іншых дзяржаў. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб ён захоўваў вернасць Пану Богу і заўсёды імкнуўся да яго. Цябе просім. Молімся за хворых, каб яны спазналі суцяшэнне Езуса Хрыста, які церпіць разам з імі. Цябе просім. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы сёння заносім праз заступніцтва Маці Божай, каб добры Бог выслухаў нашыя пакорныя просьбы. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы навучыліся перамагаць свой эгаізм і былі гатовыя ахвярна служыць іншым людзям. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты з'яўляешся Панам нашага жыцця. Учыні, каб мы, аддаючыся пад Тваю апеку, знайшлі ў Цябе падтрымку праз Хрыста Пана нашага. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с Тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с Тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с Тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам, всяму Касцёлу святому. Прыми, просім Цябе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якія Ён Табе прыносіць, каб праз заступніцтва Найсвятейшай Марыі, Маці Твайго Сына, стали дзейснымі молитвы и были выслуханы просьбы кожнага чалавека праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. по
Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распрасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас і целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі. Удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. І дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные.
Амен. Молимся до Айца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру Яхоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздаровлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить
Молимся. Ласковый Боже, мы приняли евхаристичный посилок у день на святейшей Панны Марии, ученикам мы верно и шли за ее прикладом, и отдано служили справе нашего откупления, раз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Gwiazdośliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. O Matko Królowa Jasnogórska, klęcząc przed Twoim cudownym obrazem, w naszej niedoli wzywamy Twojej nieustającej pomocy. Uproś nam u Twego boskiego Syna miłosierdzie dla nas i dla wszystkich proszących Cię o pomoc. Zachowaj nas w wierze, broń od bezsensu, rozpaczy i niewierności. Przybądź nam z pomocą w walce z mocami ciemności. Ciebie Bóg ustanowił zwycięskim, wielkim znakiem. Do Ciebie wznosimy nasze blagalne ręce, modlitwy, o Matko cudownej przemiany. Modlimy się z podziękowaniem za otrzymane laski, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, potrzebne laski dla całej rodziny Bogu wiadomej. Modlimy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, potrzebne laski dla Tacjany. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli nieustannie doznawać owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, nas polecaj swojemu Synowi nas. Maryja Królowa Jasnogórska, Maryja Królowa Jasnogórska, Módl się za nami, Maryja Królowa Jasnogórska. módl się za nami. I my też zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serca Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament,
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.